Ягор, здарылася катастрофа, чалавецтва губляе прыгажосць. Толькі ты можаш сабраць па ўсім горадзе 12 шароўных бранзалетаў. Адпраўляйся хутчэй. Памятай, толькі ўсе 12 разам здолеюць вярнуць баланс. Робіться. О, моя машина. Єгор, ти йдеш не туди. Знову не туди. Ти мене слухаєш? Лайчына, ты справіўся, але гэта яшчэ не ўсё. Цяпер гэтую місію мы перадаем вам. Набывайце бранзалеты Мара ў краме «Музычная скарбонка» і распаўсюджвайце прыгажосць.